Здравствуйте. Поважане чальцы громады вучняў 9 класса, спяшаюся объявить, что 8-й пленум громады вучняў 9 класса объявляется открытым. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Прошу включить гимн. Ставим. Поважаныя чальцы громады вучняў 9 класса. Сегодня 8-й пленум повинен обмерковать наши галоўныя асноўныя пытанні, якія стаяць перад жыццём усёй громады вучняў. Першае пытанне гэта, конечно же, зацвярджэнне плана правядзення другой агульнапартыйнай канферэнцыі громады вучняў 9 класса. Рашэнне аб правядзенні дадзенай канферэнцыі было зацверджана на першым
на першым пасяджэнні агульнапартыйнай рады грамады вучняў 9 А класа першае склікання. Я спадзяюся, што вы памятаеце гэтае рашэнне і тое, што мы зацвердзілі яго адзінагалосна. Поэтому сёння нам неабходна будзе узгадніць даты, усе даты пасяджэнняў і падрабязны план. Пытанні, якія будуць выносіцца на пасяджэнне на канферэнцыі, ўжо будуць абмеркаваныя потым на іншым узроўні. Поэтому я зараз вынесу на галасаванне проект конференции одразу после моей невеликой промовы. Другое это то, что мы с президиумом громады вучняў 9 класса на минулым тыдні подписали приказ об наладжванні пропагандысцкай работы з дапамогай сродкаў масавай інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Мы зацвердзілі цэлы шэраг газет, якія раздаюцца сакратаром па прапагандзе усім чальцам грамады вучняў для таго, каб яны чыталі іх. Гэта першая аснова, на якой будуецца бюджэт грамады вучняў. На гэтай аснове нашы сродкі грамады вучняў 9 класа ідуць. На гэту аснову ідуць. Поэтому гэта адзін артыкул з будучага даклада сакратара па фінансава-рэвізіённых справах нашага аб'яднання. Гэта першае. Другое, гэта перспектывы па пабудаванні школьнай дэмакратыі у сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска. Чальцы дэлегацыі, склад якой мы зацвердзілі на пленуме Цэнтральнага камітэта, павінен вырашыць усе асноўныя пытанні па школьным прэзідэнцтве, па увядзенні пасады школьнага прэзідэнта або старшыні школьнага самакіравання. Гэта асноўнае пытанне, працу па якому грамада вучняў усё больш і больш развівае. Але мы таксама павінны не забывацца і працаваць на іншыя напрамкі агульнапартыйнага жыцця і на іншыя шляхі развіцця. Але таксама неабходна зазначыць тое, што наша грамада вучняў 9 класа, яна увогуле з'яўляецца той сілай, адзінай сілай у школе нумар 55, якая можа ствараць і развіваць школьную дэмакратыю ва ўсёй школе і пашыраць свой уплыў на ўсю Рэспубліку Беларусь. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Слава Україні. Дазвольце мне таксама зазначыць тое, што нам неабходна таксама адзначыць тых чальцоў нашага аб'яднання, якія добра выступілі на агульнашкольных алімпіядах, якія паказалі добры вынік у вучобе і увогуле ў школьным развіцці, у вучэбным развіцці. Дзеля гэтага мы, я думаю, потым складзем поўны спіс такіх людзей, якія павінны быць узнагароджаныя.
значком за унёсак у развіццё грамады вучняў. Гэта асноўнае пытанне па вучобе, якое стаіць перад грамадой вучняў. І дазвольце мне апошнім пунктам у маім невялікім дакладзе або прамове, як ужо хочаце, так і называйце, гэта падрыхтоўка да 12-го з'езда грамады вучняў 9 класа. Мы павінны праводзіць з'езд грамады вучняў у лістападзе месяца, бо праца над школьнай дэмакратыяй ідзе вельмі пашырана і вельмі напружана. Поэтому мы павінны стварыць такую базу, каб у будучыні з'езды праводзіліся як і 11-ы. Вы усе памятаеце, як з дапамогай камунікацый. Гэта першае, што неабходна сказаць. І другое, што з сённяшняга дня мы павінны пачаць поўную і падрабязную падрыхтоўку да 12-го з'езда грамады вучняў. Бо мы павінны паказаць, што ў рэзерве мае грамада вучняў 9 класа і што грамада вучняў можа зрабіць з дапамогай мас, з дапамогай сваіх шэрагаў. Дякую. Паважаныя дэлегаты 8-го пленума грамады вучняў 9 класа. Сёння на павестцы дня стаіць адно асноўнае пытанне. Гэта узгадненне планаў правядзення другой агульнапартыйнай канферэнцыі грамады вучняў 9 класа. Я прапаную правесці першае пасяджэнне у Магілёўскім районным камітэце 1 лістапада, першае пасяджэнне ў Мінскім гаркаме 8 лістапада, другое пасяджэнне Магілёўскага районнага камітэта 11 лістапада і другое пасяджэнне Мінскага гарадскога камітэта 10 лістапада. Поэтому прошу вас голосовать за даты. Кто за тое, каб зацвердзіць дадзены план по другой агульнапартыйнай канферэнцыі грамады вучняў, прошу поднять руки. Одноголосно. И другое, это делегаты. Я прапаную по делегатскім спісе мы павінны узлажыць абавязак по зацверджанні делегатаў канферэнцыі на прэзідыум. Я лічу, што гэта патрэбна. І у Магілёўскім райкаме на таксама на прэзідыум грамады вучняў, ну і на старшыню Магілёўскага райкама па сумеснасці. Бо зацверджанне спісу гэта таксама неабходная дэталь у правядзенні дадзенай канферэнцыі. Поэтому прошу голосовать. Кто за дадзеную постанову, прошу поднять руки. Одноголосно. Дякую. Паважаныя чальцы грамады вучняў 9 класа, паважаныя дэлегаты, я бы хотел сказать некалькі слоў перед тым, як закроется наш з'езд, наш пленум. Мы сегодня собрались у концы
першай навучальнай чвэрці. Што жа адбылося за гэту чвэрць? Для